Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пішам дыктант для 9 класа по беларускай мове «Ноччу на нарачы». Записываем посередине назву «Ноччу на нарачы». Ноччу на нарачы. А зараз уважліва слухаем дыктант. Гарэў касцёр. Доўгія языкі агню ласкава абхоплівалі пачарнелае вядро, у якім варылася юшка. Калі полымя разразала цемру ночы, можна было добра разгледзець старога рыбака. Ён ляжаў, абапёршыся на локаць, у расшпіленай вышытай кашулі, падпярэзаны саматканым поясам з кутасамі. Загарэлы, як бронза, твар старога каля вачэй і на лбе укрыты глыбокімі маршчынамі. Задумлівыя вочы над калматымі бровамі сведчылі пра светлы розум і вялікае сэрца гэтага чалавека. З возера часам наскокваў парывісты вецер. Тады шум сасновага бору змешваўся з дзіўнай мелодыяй пляскання хваль, што набягалі на пясчаны бераг. Рыбак падрабязна расказваў нам пра возера Нарач, якое ляжыць у маляўнічай катлавіне. На паўночным беразе яго узвышаюцца высокія ўзгоркі, а на поўдні стаяць сасновыя бары. На ўсходзе да возера падступаюць балоты, сярод якіх прабівае сябе шлях глыбокая рака Нарачанка. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага амаль не відаць, і возера тады нагадвае марскую затоку. Паважаныя дзеці, хачу вам расказаць пра слова «кутас». Гэта пучок нітак, звязаных разам на канцы для ўпрыгожвання чаго-небудзь. Гэтае слово падаецца ў слоўнічку, паглядзіце, калі ласка, яшчэ на экран, як выглядае кутас. Зараз уважліва слухаем першы сказ і з чырвонага радочка пачынаем пісаць. Гарэў касцёр. Чырвоны радочак. Гарэў касцёр. Гарэў касцёр. Наступны сказ. Доўгія языкі агню ласкава абхоплівалі пачарнелае вядро, у якім варылася юшка. Доўгія языкі агню доўгія языкі агню ласкава абхоплівалі пачарнелае вядро, у якім варылася юшка. У якім варылася юшка. Правяраем увесь сказ. Доўгія языкі агню ласкава абхоплівалі пачарнелае вядро, у якім варылася юшка. Чырвоны радок. Калі полымя разразала цемру ночы, можна было добра разгледзець старога рыбака. Чырвоны радок. Калі полымя разразала
Калі полымя разразала цемру ночы, можна было добра разгледзець, старога рыбака. Правяраем сказ. Калі полымя разразала цемру ночы, можна было добра разгледзець старога рыбака. Ён ляжаў, абапёршыся на локаць, у расшпіленай вышытай кашулі, падпярэзаны саматканым поясам з кутасамі. Ён ляжаў, абапёршыся на локаць, у расшпіленай вышытай кашулі, у расшпіленай вышытай кашулі падпяразаны саматканым поясам. З кутасамі. Правяраем сказ. Ён ляжаў, абапёршыся на локаць, у расшпіленай вышытай кашулі, падпяразаны саматканым поясам з кутасамі. Загарэлы, як бронза, твар старога каля вачэй і на лбе укрыты глыбокімі маршчынамі. Загарэлы, як бронза, твар старога каля вачэй і на лбе укрыты глыбокімі маршчынамі. Правяраем сказ. Загарэлы, як бронза, твар старога каля вачэй і на лбе укрыты глыбокімі маршчынамі. Задумлівыя вочы пад калматымі бровамі сведчылі пра светлы розум і вялікае сэрца гэтага чалавека. Задумлівыя вочы пад калматымі бровамі сведчылі пра светлы розум. І вялікае сэрца гэтага чалавека.
Проверяем увесь сказ. Задумлівыя вочы пад калматымі бровамі сведчылі пра светлы розум і вялікае сэрца гэтага чалавека. Чырвоны радок. З возера часам наскокваў парывісты вецер. Чырвоны радок. З возера часам наскокваў порывистый ветер. Проверяем сказ. З возера часам наскокваў порывисты ветер. Тады шум сасновага бору змешваўся з дзіўнай мелодыяй пляскання хваль, што набягалі на пясчаны бераг. Тады шум сасновага бору, змешваўся з дзіўнай мелодыяй пляскання хваль. Што набягалі на пясчаны бераг. Што набягалі на пясчаны бераг. Проверяем сказ. Тады шум сасновага бору змешваўся з дзіўнай мелодыяй пляскання хваль, што набягалі на пясчаны бераг. Чырвоны радок. Рыбак падрабязна расказваў нам пра возера Нарач, якое ляжыць у маляўнічай катлавіне. Чырвоны радок. Рыбак падрабязна расказваў нам пра возера Нарач, якое ляжыць у маляўнічай катлавіне. У маляўнічай катлавіне. Проверяем сказ. Рыбак падрабязна расказваў нам пра возера Нарач, якое ляжыць у маляўнічай катлавіне. На паўночным беразе яго звышаюцца высокія ўзгоркі, а на поўдні стаяць сасновыя бары. На паўночным беразе яго узвышаюцца высокія ўзгоркі. А на поўдні стаяць сасновыя бары. Проверяем сказ.
На паўночным беразе яго ўзвышаюцца высокія ўзгоркі, а на поўдні стаяць сасновыя бары. На ўсходзе да возера падступаюць балоты, сярод якіх прабівае сабе шлях глыбокая рака Нарачанка. На ўсходзе да возера падступаюць балоты. Сярод якіх прабівае сабе шлях глыбокая рака Нарачанка. Правяраем сказ. На ўсходзе да возера падступаюць балоты, сярод якіх прабівае сабе шлях глыбокая рака Нарачанка. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага амаль не відаць, і возера тады нагадвае марскую затоку. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага не відаць. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага амаль не відаць. Записываем. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага амаль не відаць. І возера тады нагадвае марскую затоку. Правяраем сказ. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага амаль не відаць, і возера тады нагадвае марскую затоку. Паважаныя дзеці, зараз я чытаю яшчэ раз дыктант, а вы уважліва правяраеце. Ноччу на нарачы гарэў касцёр. Доўгія языкі агню ласкава абхоплівалі пачарнелае вядро, у якім варылася юшка. Калі полымя разразала цемру ночы, можна было добра разгледзець старога рыбака. Ён ляжаў, абапёршыся на локаць, у расшпіленай вышытай кашулі, падпяразаны саматканым поясам з кутасамі. Загарэлы, як бронза, твар старога каля вачэй і на лбе укрыты глыбокімі маршчынамі. Задумлівыя вочы пад калматымі бровамі сведчылі пра светлы розум і вялікае сэрца гэтага чалавека.
З возера часам наскокваў парывісты вецер. Тады шум сасновага бору змешваўся з дзіўнай мелодыяй пляскання хваль, што набягалі на пясчаны бераг. Рыбак падрабязна расказаў нам пра возера Нарач, якое ляжыць у маляўнічай катлавіне. На паўночным беразе яго ўзвышаюцца высокія ўзгоркі, а на поўдні стаяць сасновыя бары. На ўсходзе да возера падступаюць балоты, сярод якіх прабівае сабе шлях глыбокая рака Нарачанка. У пахмурнае надвор'е супрацьлеглага берага амаль не відаць. І возера тады нагадвае марскую затоку. Спадзяюся, гэты дыктант вы напісалі добра. Зараз на экране з'явіцца тэкст дыктанта для таго, каб вы змаглі праверыць правільнасць яго напісання. Правяраем не толькі арфаграфію, але і пунктуацыю. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, спадзяюся, дыктант вы праверылі. Дзякуй вам за ўвагу.